Абрус перакладаецца на рускую мову як скацерць. Гэта кусок спецыяльна вытканай тканіны, якой засцілаюць стол, або абрусны ручнік на іконах. Слова мае агульнаславянскія карані і сустракаецца ў іншых мовах польскай, чэшскай, рускай з падобным значэннем. А таксама звязана са старажытным галаўным уборам – убрус. Асноўнае значэнне – сцерка, скацерка, тканны або плецены прадмет для засцілання стала. Прыклад выкарыстання. Гаспадыня прынесла абрус і заслала стол. Сінонімы: настольнік, скацерка, стальніца. Этымалогія. Паходзіць ад праславянскага брус, звязанага з дзеясловам церці або выціраць. Шануйце беларускую мову!